Сярэдняй ступеню хуліганскасці будзе песня. Давайце разам гукаць вясну, каб нарэшце вот не першакрасавіцкая такая вясна, як кароткі розыгрыш, да? А сапраўдная, цёплая, не толькі з травой, але і з кветкамі, з бэзам. Зараз будзе песня пра нялёгкую долю беларускай жанчыны. Яна ідзе на спатканне і сама рве для свайго каханага бэз, пра што і спявае. Бэз сама рву пад акном я. Перад спатканнем сама рву каханаму бэз. Просты бэз, зато эканомія. Лепей каханы з букетам ды сыдзе і без. Увечары прыйдзе адзін без ахоўніка, ляжа і адразу гатоў. Цяжка дзяўчыне кахаць падпалкоўніка ў 18 гадоў. Без самагонкі у сон праваліўся, цяпер не абудзіш кайлом. Так храпіць, ратуй перапоныкі, аж асыпаецца бэз, а дзяўчыне аблом. Што табе сніцца, мужчына з пагонамі, сэрца сваё адчыні. Можа, салдацікаў лічыш вагонамі, можа, да пенсіі дні. Без самурая дзеўка сумуе, як сакура ў самым сакэ. Любы мой, прыходзь, паміраю. Мой камікадзе, хутчэй ты заходзь у піке. Будзе імперыя жарсці, як з гейшаю спыніцца сэрца ў грудзях. Будзе лунаць па-над хатай тутэйшаю бэз, бела-бэзавы сцяг. Бэз сама рву пад акном я. Перад спатканнем сама рву каханаму бэз. Просты бэз, зато эканомія. Лепей каханы з букетам.